Б'ють звони, бицям співають, всім народам обещают, что воскрес Христос. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Б'ють так гучно і бадьора, в серцях робиться весела, Пан наш знов живий. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ісус пався в Божій славі, крочить сьогодня разом з нами, перемогши смерть. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Обудися, край наш родный, в этот день святый погодный, как хвалить Христа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Б'ють звони, бицям співають, всім народам обещают, что воскрес Христос. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Б'ють так гучно і бадьора, в серцях робиться весела, Пан наш знов живий. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ісус пався в Божій славі, крочить сьогодня разом з нами, перемогши смерть. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Боже, калі Ты ішоў на чале свайго народа, прастуючы яму шлях і прыбываючы з ім, трэслася зямля і нябёсы пралівалі дождж. Аллилуйя. Падчас гэтай святой імшы просім Божага благаслаўлення апекі Найсвяцейшай Панны Марыі і отца Фабіана, здароўя для Антона Валацько, з нагоды 65-годдзя і для яго сям'і. А каб мы маглі годна скласці Найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. Милосердный Боже, выслухай покорные молитвы Твоего народа,
Няхай Христус наш, найвышэйшы святар, падобны да нас целам і роўны Табе ў велічы, які збавіў свет сваёю пасхальною ахвярою і заступаецца за нас, паяднай нас з Табою ўчыніць дасканалымі, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. У тыя дні, калі слугі прывялі апосталаў на месца паседжанняў, першасвятар спытаўся ў іх: «Ці не строга забаранілі мы вам навучаць у імя гэтае? І вось вы напоўнілі ўвесь Єрузалем вучэннем вашым і хочаце абвінаваціць нас у крыві гэтага чалавека». Пётр і апосталы адказалі: «Трэба слухацца Бога больш, чым людзей. Бог айцоў нашых уваскрасіў Езуса, якога вы схапілі і павесілі на дрэве. Бог узвысіў яго правіцаю сваёю, як уладара і збаўцу, каб даць Ізраэлю пакаянне і адпушчэнне грахоў. І мы сведкі гэтых слоў, і Дух Святы, якога Бог даў тым, хто паслухмяны яму». Калі пачулі гэта, разгневаліся і вырашылі іх забіць. Гэта Слова Божае. Няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў. Няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў. Благаслаўляць буду Пана ва ўсе часы, хвала яго заўсёды на маіх вуснах. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Шчаслівы чалавек, які на яго спадзяецца. Няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў. Аблічча Пана супраць тых, хто чыніць зло, каб памяць пра іх сцерці зямлі. Яны клічуць, і Пан чуе, і ад усіх бедаў іх выбаўляе. Няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў. Блізкі Пан да тых, чыё сэрца змучана, і зламаных духам ён збаўляе. Шмат няшчасця у праведнага, але ад усіх яго ратуе Пан. Няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў. Алелуя, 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 алелуя. Ти повірив, Тамаш, тому, що бачив мене, каже Пан. Щасливі тия, хто не бачив, а повірив. Алілуя, алілуя, алілуя.
Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Хвала Табе, Пане. Хто приходить з вишині, той і ёсць над усімі. Хто з зямлі, той зямны, і гаворыць па-зямному. Хто приходить з неба, той і ёсць над усімі. І што бачыў і чуў, пра тое сведчыць, але сведчанне ягонага ніхто не прымае. Той, хто прыняў ягонае сведчанне, пацвердзіў, што Бог праўдзівы. Бо той, каго паслаў Бог, гаворыць словы Божыя, бо без меры дае Бог яму духа. Айцец любіць сына і ўсё аддаў у рукі ягоныя. Хто верыць у сына, мае жыццё вечнае. Хто ж не верыць у сына, не ўбачыць жыцця, але гнеў Божы застаецца на ім. Гэта слова Пана. Прадставім доброму Богу наши супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён абвяшчаў свету ў воскресенне Хрыста і быў сведкам яго перамогі над смерцю. Цябе просім. Молімся за святароў, каб яны імкнуліся выконваць Божую волю дзеля дабра людзей. Цябе просім. Молімся за тых, хто працуе ў судовых установах, каб яны выконвалі сваю працу згодна з прынцыпамі справядлівасці і сумлення. Цябе просім. Просім Божага благаслаўлення апекі Найсвяцейшай Панны Марыі і слугі Божага айца Фабіяна, здароўя для Антона з нагоды 65-годдзя і для яго сям'і. Цябе просім. Молімся за людзей, стомленых жыццём і расчараваных няўдачамі, каб уваскрослы Хрыстус адарыў іх сваім спакоем і радасцю. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой ахвяры, каб мы, разважаючы над Божым Словам, умелі таксама кіравацца ім у нашым штодзённым жыцці. Цябе просім. Выслухай, Божа, нашыя малітвы і ўчыні, каб, радуючыся ў воскресенню Твайго Сына, мы былі годныя сузіраць Яго хвалу, які з Табой жыве і валадарыць праз усе вякі вечныя. Христос Пан, поставший з гробу, Аллилуйя, Аллилуйя, радость дал своему народу, Аллилуйя, Аллилуйя, дал життё без шкодования, Аллилуйя, Аллилуйя, Тия грешных ратования, Аллилуйя, Аллилуйя. В этот день радость одина, Аллилуйя, Аллилуйя. Прославляй Божьего Сына, Аллилуйя, Аллилуйя. Бога в Троице вызнаваемо, Аллилуйя, Аллилуйя. Честь и хвалу отдаваемо, Аллилуйя, Аллилуйя. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Айцец усемогутний. Ойче Нябесны, няхай узнесутся до Тебе наши молитвы и ахвяры, каб очищенные Твоей ласкою мы стали годными удельничать у сакраментах Твоей великой любови. Праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему.
Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстус быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усімогутний, небо і земля, полыя хвали Твоей, Осанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана, Осанна на вышинях. Милостивый Ойче, покорно просим и молим Тебе праз Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, каб прыняў і благословіў гэтыя дары, гэтыя прынашэнні, гэтую святую беззаганную ахвяру. Складаем і Табе найперш за Твой святы каталіцкі касцёл. Будь ласкавы адорваць супакоем, ахоўваць, яднаць і кіраваць ім ва ўсім свеце, разам са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з яго дапаможнымі біскупамі і ўсімі, хто верна захоўвае і вызнае каталіцкую апостальскую веру. Памятай, Пане, пра слугу Твайго Антона і пра ўсіх тут прысутных, веру і адданасць, якіх Ты ведаеш. За іх мы прыносім Табе гэтую ахвяру хвалы, і яны таксама яе Табе прыносяць, за сябе і за ўсіх сваіх блізкіх, за адкупленне сваіх душаў, за надзею на збаўленне і ўратаванне, узносяць свае малітвы да Цябе, да Бога вечнага, жывога і праўдзівага. У еднасці з усім касцёлам найперш з пашанаю спамінаем благаслаўлёную заўсёды Дзеву Марыю, Маці Бога і Пана нашага Езуса Хрыста, а таксама святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны, святых апосталаў і мучанікаў Тваіх, Пятра і Паўла, Андрэя, Якуба, Яна, Тамаша, Якуба, Філіпа, Барталамея, Мацвея, Симона і Тадевуша, Ліна, Клета, Клімента, Сікста, Карнелія, Кіприяна, Лаўрэнція, Хризагона, Яна і Паўла, Косму і Дам'яна і ўсіх святых Тваіх. Праз іх заслугі і малітвы няхай ва ўсім ахоўвае нас Твая апека. Пане, ласкава прымі, просім, гэтую ахвяру ад нас Тваіх слугаў і ад усёй сям'і Тваёй. Захавай дні нашы ў Тваім супакоі, збаў нас ад вечнага суджэння і далучы да Тваіх выбраных. Просім Цябе, Божа, моцаю свайго благаслаўлення асвяці гэтыя дары і ўчыні іх дасканалую мілую Табе ахвярай, каб сталіся яны для нас целам і крывёю Твайго наймілейшага Сына, Пана нашага Езуса Хрыста. Напярэдадні мукі Ён узяў хлеб у свае святыя дастойныя рукі, падняў вочы да неба, да Цябе, Бога свайго Айца Усемагутнага, і падзяку Табе складаючы благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў гэты пачэсны келіх у свае святыя дастойныя рукі, зноў Табе падзяку складаючы благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Гэта вялікая таямніца веры. Пане, мы слугі Твае і Твой люд святы, успамінаючы благаслаўленую муку і ўваскрасенне, а таксама хвалебнае ў небаўшэсце Езуса Хрыста, Сына Твайго нашага Пана, складаем найсвяцейшай велічы Тваёй з Тваіх дароў і шчадротаў, ахвяру чыстую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святы жыцця вечнага і келіх вечнага збаўлення. Узглянь на яе міласціва і спагадна і ласкава прымі яе, як прыняў дары праведнага слугі Твайго Абеля, ахвяру патрыярха нашага Абрагама і святую ды беззаганную ахвяру, якую прынёс Табе найвышэйшы святар Твой Мельхізедек. Пакорна просім Цябе, усемагутны Божа, загадай свайму святому анёлу занесці гэтую ахвяру на Твой нябесны алтар, прад аблічча Тваёй боскай велічы, каб заўсёды ўсе мы, якія ўдзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвяцейшае цела і кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае нябеснае благаслаўленне і ласку. Памятай, Пане, таксама пра слугаў Тваіх, якія адышлі перад намі са знакам веры і спяць у супакоі. Просім Цябе, Пане, дай ім і ўсім, хто спачывае ў Хрысце, прабываць у месцы суцяшэння, святла і супакою. Таксама і нам, грэшным слугам Тваім, якія спадзяюцца на вялікую міласэрнасць Тваю, будзь ласкавы даць удзел у еднасці з Тваімі святымі апостоламі і мучанікамі, з Янам, Стэфанам, Мацеем, Барнабам, Ігнацыем, Аляксандрам, Марцелінам, Пятром, Феліцытай, Перпетуай, Агатай, Люцыяй, Агнешкай, Цэцыліяй, Анастасіяй і ўсімі святымі Тваімі. Увядзі, просім, і нас у іх супольнасць, не дзеля нашых заслугаў, але дзякуючы Твайму прабачэнню, праз Хрыста нашага Пана, праз якога Ты, Божа, ўсе гэтыя даброты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш, благаслаўляеш і нас імі надзяляеш. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча, усемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце блішняму знак супакою. Баранку Божий, я на Тебя речь на себе.
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру ягоную. Я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Пан кажа, вось я з вамі ва ўсе дні, ажно да сканчэння веку. Алелуя. Слезы с двору вытирайте, прогоняйте из сердца грех. Песни радостно спевайте, хай гучить веселый смех. У вас крос Пан над панами, и Он живет разом с нами. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. У вас крос Пан над панами, и Он живет разом с нами. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Что ж для пагана морды зброя, камінь пірага шкоди всі, не стримає злая воля, цуд, что нам життя нясі. Знішчить Бога, хто старався, недаремно намагався. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Знішчить Бога, хто старався, недаремно намагався. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Молимся. Усемагутны вечны Боже, Ты праз мёртвых паўстання Хрыста адрадзіў нас да жыцця вечнага. Памнож у нас плён пасхальнага сакраменту і ўмацуй хлебам збаўленне нашае сэрцы праз Хрыста Пана нашага. Святы Михайле Арханёле, Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить и стероже всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокой Христа. Дякуем Пану Богу. Побияни наш чудотворца, стал причиной оборонца.
покажи, край наш от лиха бережи. Фабияне наш чудотворца, стал печени оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш от лиха бережи. Фабияне наш чудотворца, стал печени оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш от лиха бережи. Радуйся, небо, ладарка, мудыйка, мудыюсь, молоти, с мертвых постал сгодно слово, а ты моли за нас Бога. Аллилуйя, аллилуйя. Тешься и радуйся в небе, за нас молися в потребе.